Турнір за гэтыя гады стаў не толькі папулярным сярод спартсменаў і трэнераў, а і легендарным. На ім выхавалася цэлая плеяда легенд савецкага спорту, а многія з трэнераў нават сталі арбітрамі міжнародных і алімпійскіх гульняў. Не страцілі спаборніцтвы папулярнасці і ў наш час. Дело живет, спорт живет, легкоатлетика развивается, не стоит на месте. Уровень необычайно высокий. Как всегда, ждем открытий, потому что всегда нам этот турнир дарит звездочку. И не случайно практически с каждого турнира у нас есть представители на Олимпийских играх, на чемпионатах мира, с этих всех стран, которые принимают участие. На гэты раз сярод гасцей легкаатлеты з Малдовы, Украіны, Польшчы, Расіі, Літвы. І што важна, гэта не менш, чым прызёры розных спаборніцтваў сваіх краін. Спартыўная складаючая турніра імя Дмітрия Карбышева ў тым, што тут можна атрымаць розныя спартыўныя кваліфікацыі і званні, а трэнерам паглядзець на сваіх выхаванцаў ды звярнуць увагу на тое, у якім накірунку рухаецца развіццё лёгкай атлетыкі ў іншых краінах, што вельмі карысна ўдвая. А яшчэ трэнеры чакаюць ад гэтага турніру адкрыцця новых спартыўных зорак. Я первая в республике, на меня какая-то надежда есть, но я хочу это подтвердить, хочу сейчас показать достойный результат в финале. Я много на какие виды спорта ходила, но когда сюда пришла, почувствовала то, что это мое, то, что я люблю бегать, у меня начало получаться, я занимаюсь. Приехало много стран, и уровень повысился, и стало сложнее выступать. Есть соперники, есть с кем бороться. І яшчэ адна задача турніру імя Карбышева – паказаць маладым спартсменам, што такое міжнароднае спаборніцтва і як тут ідзе барацьба за прызавыя месцы. Умовы ж для правядзення спаборніцтва ў Брэсце створаны самыя спрыяльныя. Адсюль ужо выраслі прызёры чэмпіянатаў свету, Европы і алімпійскіх гульняў і не толькі Беларусі. Спадзяемся, што і на гэты раз спартыўныя вынікі таксама будуць высокімі. Юрый Печур, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».